У фальклоры, як у мове, адбіваецца калектыўная творчасць усяго народа, а не асабістае мысленне аднаго чалавека, казаў Максім Горкі. Важнае месца ў ахове культуры спадчыны займае фальклор. Таму ў наш час праблема захавання і адраджэння фальклору актуальная. Якія шляхі захавання і адраджэння традыцый фальклору, як часткі нашай спадчыны ў сучасных умовах захаплення камп'ютарам, смартфонам і тэлебачаннем існуюць, пагаварым з нашымі гасцямі. Сёння у нас у гасцях Вольга Александровна Сандрыкова, кіраўнік гурткоў «Прасянка», дзяржаўнай установы культуры, Брэсцкая раённая цэнтралізаваная клубная сістэма, Дом культуры Чарнаўчыцы, Светлыя зорачкі, сярэдняя школа нумар 21 горада Брэста і тэатральнае мастацтва, сярэдняя школа нумар 30 горада Брэста. А таксама Марыя Занько, Рыгор Саўчук і Надзея Прыгодская, удзельнікі гуртка «Прасянка». Добрай раніцы, сябры! Добрая раніца. Добрая раніца. Адкуль пайшла назва вашага гуртка «Прасянка»? Прасянка – гэта забытая птушка нашых мясцін, а арэол яе абітання – вёска Чарнаўчыцы на аўсяным полі. Таму і мы вось так адраджаем фальклор, адраджаем нашы гульні, нашы казкі і назвалі наш гурток «Прасянка». Вось такая прыгожая птушачка. Ольга Александровна, у якіх напрамках развіваюцца дзеці ў вашых гуртках? Адукацыйным і выхаваўчым. Гэта заўсёды такі напрамак тэатральны, але ж мы працуем з лялькамі. Тэатральны кружок, лялечны. Робім пастаноўкі па казках беларускіх народных, казках сучасных аўтараў. Вось і вершах таксама. Ну, тут бачна многа аўтэнтычных рэчваў. Адкуль яны? Так, вельмі добрае такое пытанне. Вось сукенкі, кашулі, якія на нас. Хустачка. Гэта Іванаўскі раён. Некалі быў такі калектыў «Жураўка». І Надзея Бакун – гэта яе сапраўдны строй, якім яна выступала, спявала песні народныя. Вось фартушок гэты, вёска Угляны Бярозаўскага раёна. А вось гэта такая рэч прыгоженькая, так, вось Надзейка нам пакажа. Гэта са мной працавала жанчына некалі, Тацяна. Гэта яе кашулька, маці ёй яе вышывала, калі яна заканчвала школу, каб пайсці ў маі месяцы на лінейку. І вось такая гэта таксама сапраўдная рэч, такая, якую людзі некалі насілі. Жанчыны не так шмат гадоў, крыху за 50, так што гэта не так даўно і было. Можна сказаць, што ўсе гэтыя рэчы – гэта падарункі для вашых гурткоў? Так, гэты людзі нам бачаць, чым мы займаемся, і вось такой душой аддаюць, каб гэта жыло, каб мы пра гэта расказвалі. Хто часцей вам дапамагае ў развіцці вашых гурткоў? Гэта якісь людзі, другія настаўнікі, дзеці, іх бацькі? Бацькі дапамагаюць. Першую чаргу гэта бацькі, канешне. Так, вось у нас там рушнічок. Гэта таксама Марыя Занько, яе мама, аддала гэты рушнічок са сваёй радзімы Столінскага раёна. А вось на краёўка такі пояс, паглядзіце, вось гэта раней пеленалі хлопчыка. Вось такім гэтым поясам гэта таксама Тацяна, мама Марыі, перадала ў наш гурток, і вось мы ім карыстаемся. Што яшчэ ёсць яшчэ вось такая рэч, гэта маёй ужо прабабулі. Яна некалі, калі нарадзілася моя бабуля, спелянала вось гэтым поясам, гэта таксама вось краёвачка. Потым на ім вісела люлька, дзе так калыхалі, а потым жанчына насіла як убранства. Вось так. Вельмі цікава. Так, вельмі цікава. А падбіраць матэрыял, легенды нам дапамагаюць метадысты нашага аддзела, Паддубная Алёна Віктаровна і Брышчук Надзея Мікалаевна. Вось яны так з душою, з дапамогай нам заўсёды дапамагаюць. Усе гэты цікавыя рэчы, кнігі, яны перадаюцца ад аднаго гуртка к другому, так? Ці яны так асабіста знаходзяцца ў адной установе адукацыі? Не, яны, канешне, у нашых гуртках, якімі я кірую, скажем так, мы ставім. Но пастаноўкі у нас
розныя. Ну, менавіта адукацыя. Так. Гэта значыць, што вашы дзеці ведаюць многа казак і легенд. Так ли? Так, Гэта? так. І вершы. Ёсць у нас у краіне такі часопіс, вясёлка. Бачыце? Як некалькі нумароў тут узяла. Што такога ў гэтым той вясёлкі ёсць? Тут ёсць казкі жыцця. Ёсць такая цудоўнейшая рубрыка. Вось у нумары пра Рыгора Шырму і Геннадзь Сітовіч, нашых землякоў, так, яго вучанік. Вось такі есть аповед. Ёсць казкі з жыцця, чароўная світка. Гэта Ігнат Буйніцкі і яго славутая майстэрня ў Троіцкім прадмесці. Таксама казка з жыцця. Вось такі матэрыял. Яшчэ вельмі хочацца паказаць пра Яна Баршчэўскага. Уся краса свету пра яго казкі. Вось казкі жыцця адраджаюць у часопісе, так адраджаем і мы. Пра Зубраня, Жэўжыка і таямнічую сядзібу Раісы Баравіковай. Адсюль бярэм мы вось шмат матэрыялу, як вы бачыце. І яшчэ б хацелася б паказаць уцёкі і вяртанне хатніка Бранюся Алёны Масла пра нашага земляка Міколу Тарасюка. Пра яго вось сядзібу. Вось пішуць яны такія цудоўныя казкі. Мы карыстаемся гэтым. У мяне ёсць пытанне да нашых вучняў. Надзея, Рыгор, Марыя, якія казкі або легенды вам падабаецца чытаць? Нам падабаецца чытаць легенду пра Прыбужжа. А чаму такая іменно легенда? Пра што яна? Мы сёння вам пакажам, і вы ўсё ўбачыце. Так, добра. Рыгор, якая твоя казка або легенда самая любімая? Мы з маці. Мы из маці? Мы з маці. Пра што яна? Это як дзеці, якія асталіся іграць возле школы, а жылі яны далеко і папалі в буран. Марыя, а можа у цябе ёсць якая-небудзь цікавая казка, легенда, альбо ты прыгатавала вершык? У мяне ёсць любімы вершык. А як ён называецца? Мы беларусы. Ці можаш ты нам сёння яго расказаць, мы з задавальненнем цябе паслухаем. Так. Мы жывем на зямлі той, што лёсам нам дадзена, дзе ад веку жылі нашы мудрыя прадзеды. Як жа іх не згадаць, што змаглі нам у спадчыну гэты край перадаць з мовай роднай матчынай. Гэты верш, я так разумею, што ён пра любоў да роднай мовы, так? А ці падабаецца ли вам размаўляць штодзень на беларускай мове? Падабаецца. Так, конечно. Рыгор дома таксама размаўляе на беларускай мове з бацькамі, так? Так, з бабуляй размаўляем. Я ведаю, што з бабуляй размаўляем. А ў вашых Все гуртках размаўляем дома некаторы час, частенька на беларускай. гэта такая часть практыкі Так. пасля заняткаў у гуртках, так? Так. А ў гуртках толькі на беларускай мове размаўляеце? Мы ставім і на рускай мове, і на другіх мовах. Які дзеці вывучаюць, то можам і паставіць, абы яны гаварылі. У школе, як вывучаюць, могуць хочуць нейкую казку на другой мове, якую яны вывучаюць, прыносяць, і мы таксама можам чытаць. Вашы лялькі – гэта асобныя персанажы, якія ўдзельнічаюць у вашых пастаноўках. Раскажыце пра сваіх персанажаў. Так, мы сёння з вамі прыйшлі вось такім цудоўным чамаданам, у якім ляжаць кнігі і цацкі да нашых пастановак. Вось такія лялечкі. Дзеці вельмі любяць чытаць вясёлку дзіцячых прыгод. Гэта кніга Натальі Шляшка, і гэта дзяўчынка марыла падарыць сваёй матулі пралескі. Вось такая у нас ёсць казачка. Яшчэ мы ставім казку па вершу Міхася Пазнякова. Вось з гэтай кнігі пра капусту, казла і зайцоў. Вось такая цудоўная ёсць казка. А вось нашы героі. А хто робіць усе гэтыя лялькі?
Гэтыя лялькі нам дапамагала рабіць Алла Пятровна Пастаўская. Яна вядзе ў нас гурток дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, а астатнія лялькі раблю ўжо я. Вось у нас такія прыгожыя лялькі да казкі Міхася Пазнякова ёсць. У нас ёсць вельмі цудоўныя лялькі, вось такія па кнігі «Вяртанне забытага міфа». Гэта міфалогія, кніга Зінаіды Іосіфаўны Дудзюк, нашай пісьменніцы з Брэста. Вось такія вось лялечкі. Мы карыстаемся гэтым матэрыялам. А яшчэ ў нас цудоўныя зваты. Лялькі, вось яны. Гэта робім новы спектакль па кнігі Алёны Маслак. Мяне завуць Лахнеска. Для маленькіх дзетак вось такая цудоўная будзе пастаноўка у Батлейцы. Таму нашыя лялькі на шпяньках, вось такіх драўляных. А дзе можна заўбачыць вашы пастаноўкі? Запрашайце, мы вам пакажам. А мы паказваем у школе, у клубах, на фестывалях таксама. Вось мы удзельнічаем, у батлеечным фестывалі удзельнічалі, у гэтым годзе, у тым годзе. Ключы ад казкі таксама, у нас ёсць такі фестываль, мы таксама там удзельнічаем. Вось. Вольга Александровна, сёння вельмі цікавыя лялькі трымаюць у руках вашыя вучні Надзея і Рыгор. Што гэта за лялькі? Да якой яны пастаноўкі? Гэта пастаноўка «Легенда пра Прыбужжа». Нашы дзеткі сёння яе вам раскажуць. Ну што, тады давайте глянем. Глянем, давайте глянем. Даўным-даўно на нашай зямлі жыў князь Радар. А на другой стороне змей Каргвей. Павадзіўся змей Каргвей на нашай землі летаць, ды людзей паядаць. Думаў князь, што зрабіць. Зрабіў саху, пашоў у поле, паклаў яе пад лесам і пачаў камяні цягаць, ды вежу будаваць. Прилетел змей. А князь яму і гаворыць: «Калі ты пералезеш через гэтую вежу, можаш мяне з'есці». Змей пералез. А Радар ухапіў яго за язык і пачаў па галаве біць. Узмаліўся змей. Давай, кажа, будем мирыцца. Добра, кажа Радар, давай зробім мяжу, чтобы кожны знаў, дзе чая мясцовасць. Аралі яны поле і дааралі да вялікай ракі. Крычыць князь змею: «Гайда, бух!» Змей скочыў у раку, ледзь жыў застаўся. Бяжыць да сябе і крычыць: «Помню, помню, княжа, пабух ваша». Навекі вечныя змей у нашай мясцовасці не з'яўляўся, а тая разора стала ракой, якую назвалі Бухам ці Бугам, а рэчка стала граніцай, а людзі, якія там селіліся, прыбужцамі. Вось вельмі цікавая легенда. Вялікі дзякуй. І нават цяпер усё стала зразумела, так? Так. Сёння мы да вас прыйшлі з гэтымі прыгожымі лялькамі да новага спектакля па кніге Зінаіды Іосіфаўны Дудзюк «Буслік і Петя у школе». Гэта глаўныя героі Буслік, а гэта Петя. Калі Петя пайшоў у першы клас, ён пакінуў Бусліка на парозе школы. І там Буслік яго чакаў, але настаўніца заўважыла, што Петя ўвесь час глядзіць у вакно. Яна яго спытала: «Петя, чаму ты глядзіш у вакно?» Ён адказаў, што яго на вуліцы ждзе сябар. Незвычайны сябар, а птушка. Настаўніца запрасіла прыйсці Бусліка ў школу. І Буслік быў самы таленавіты вучань. Вось такая цудоўная гісторыя, але ж ёсць яшчэ шмат гісторый пра Бусліка. Як Буслік быў у Белавежскай пушчы, гэта вось яшчэ мы будзем усё ставіць, усё рабіць у нашым гуртку. А хто зрабіў такія прыгожыя лялькі да пастаноўкі?
лялькі рабіла я, прыйшла такая ідэя, раней былі, вот, як я показывала, на шпяньках лялькі, а цяпер вырашыла зрабіць для старэйшых дзетак, якія ўжо ходзяць не ў першы клас, лялькі на нітачках, вось такія ў нас. Надзея, Рыгор, вялікі вам дзякуй за гэту прэзентацыю. Сядайце, калі ласка. Вольга, вам і вашым дзеткам вялікі дзякуй за вашу творчасць. Якія яшчэ планы ёсць у гурткоў? Зрабіць яшчэ больш спектакляў па беларускім народным казкам, легендам і яшчэ абыграць беларускія народныя гульні. Яны таксама ў нас такія яскравыя, вясёлыя, ну, паходзяць нават на казку. Вось. А вам, каб у вашай хаце было людзей багата. Вялікі дзякуй. Рыгор, Надзея, Марыя, Вольга, вам вялікі дзякуй, што гэтым ранкам вы ў нас у гасцях і з намі паразмаўлялі пра фальклор, пра беларускія казкі, пра легенды, пра вершыкі, і за вашыя творчыя падарункі таксама вялікі дзякуй. Мы нагадваем, што сёння у нас у гасцях былі Вольга Александраўна Сандрыкава, кіраўнік гурткоў «Прасянка» дзяржаўнай установы культуры, Брэсцкая раённая цэнтралізаваная клубная сістэма, Дом культуры і Чарнаўчыцы, Светлыя зорачкі сярэдняя школа нумар 21 горада Брэста і тэатральнае мастацтва сярэдняй школы нумар 30 горада Брэста, а таксама Рыгор Саўчук, Марыя Занько і Надзея Прыгоцкая, удзельнікі гуртка «Прасянка».